тому что сами милосердность познают. Сына кривой знищив Бог наш грех, Сын знищив смертью воскрес, Иисус наш Пан нашего сердца дух. Чуй же в этом весь свет, будут счастливые, милосердные, потому что сами милосердность познают. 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 У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Аминь. Ласка Пана нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и єдність Духа Святого нехай будуть з усіми вами. И с Духом Твоим. Радостно вас вітать, дорогие браты и сестры, в недельный день, коли Христос збирає нас разом, може вже черговий раз у нашому житті, збирає, каб одарить нас своїм словом, своїм тілом, своєю кров'ю, каб дать нам со свого життя, каб уділить нам, каб віддатися нам. І захочую в гэтай свядомасці такого прыняцця Єсуса Христа перажыць гэтую святую літургію. Сёння, слухаючы Слова Божие, да чаго вельмі захвочваю, да уважлівасці, мы пачуем, што для чалавека з'яўляецца ягоным пакліканнем, ягоным такім галоўным настаўленнем у жыцці для кожнага. І хай Дух Святы асвячае гэтую гадзіну, якую мы разам з вами перажывем. Гэтую святую імшу я цэлебрую за ўсю нашу парафію, за кожнага з нас, за нашыя сем'і, асаблівым чынам памятаем пра тых, каму асабліва цяжка сёння. Дорогие браты и сестры, покорно просим Пана, Бога нашего, каб асвяціў гэтую ваду, якою мы будем акропленыя на ўспамін нашага хросту. Нехай Ён дапаможа нам заставацца вернымі Духу Святому, якога мы прынялі ў сакраменце хросту. Всемагутны вечны Божа, Ты пажадаў, каб праз ваду, якая з'яўляецца крыніцай жыцця і служыць для ачышчэння, былі ачышчаныя таксама нашыя душы і атрымалі дар жыцця вечнага. Просім Цябе, асвяці гэтую ваду, якою мы хочам быць умацаваныя ў Твой дзень, Пане. Аднаві ў нас жыватворчую крыніцу Твоей ласкі і абарані нас ад усялякага зла, якое пагражае душы і целу, каб мы маглі з чыстым сэрцам наблізіцца да Цябе і атрымаць Твоё збаўленне. Праз Хрыста, Пана нашага. Покорно молим Цябе, всемагутны Божа, у дабрыні Тваёй асвяці гэтую соль. Ты загадаў прароку Елісею насыпаць яе ў ваду, каб вярнуць вадзе жыццядайную сілу. Просім Цябе, учыні, няхай паўсюль, куды трапяць кроплі гэтай асвячанай вады, адступяць усе напады сатаны, а нас няхай заўсёды ахоўвае прысутнасць Твайго Святога Духа. Праз Хрыста, Пана нашага. Господи, Дух Твой, землю обновить, дождь плыве у спеку, да спрагненных сердцем, освяти обмыняне, и
Пісня слави хай завжди гучить. Хай сходить дух Твой, землю одноить, дождь пливе у спеку до справненных сердцев, освяти обымяне, пісня слави хай завжди гучить. Слава Єсусу, який життя мне дав. Слава Богом той, хто перший полюбив мене. Иисус, только Иисус Господь мой. Няхай усемагутны Бог ачысціць нас ад грахоў і праз гэтую эўхарыстычную ахвяру учыніць нас годнымі браць удзел у нябеснай гасціне Яго валадарства. Хвала на вышинях Богу, а на землі супокой, людям доброй волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, Теле великой хвалы Твоей. Пане Боже, благодару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне Одинородный, Иису Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, які береш на себе грехи свету, змилуйся над нами, які береш на себе грехи свету, прими моление наше, які сядешь праворужайца, змилуйся над нами. Бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наивысший, Иису Христе, с Духом Святым у хвале Бога Отца. Аминь. Молимся. Падтрымлівай, Пане, Твоих верных и одари вечной добрынёю тых, кто признае Цябе Стварителем и Пана, аднаві дадзенае им жыццё и захавай адноўленае праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве и валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читання книги Екклезіаста. Марнасць марнасцяў, кажа Екклезіаст, марнасць марнасцяў і ўсё марнасць. Бывае, што чалавек працуе з мудрасцю, веданнем і ўменнем, аднак павінен пакінуць надзел чалавеку, які над тым не працаваў. І гэта марнасць і вялікае зло. Як жа карысць будзе чалавеку ад усёй яго працы і клопату сэрца, з якім ён працуе пад сонцам, бо ўсе дні ягоныя гэта пакуты, і смутак праца яго. Нават уначы яго сэрца не мае спакою. І гэта марнасць. Гэта Слова Божае.
Пане, Ты наш притулок, с поколения в поколение. Пане, Ты наш притулок, с поколения в поколение. Ты вертаешь человека в пыл и кажешь: вертайтесь, сыны Адама, бо 1000 годов перед очима Твоими, як день вчорашній, який минув, або як одна ночная варта. Пане, Ты наш притулок, с поколения в поколение. Ніби разводим их смываешь, яны становятся ніби раніше не сон, як трава, что расте, ранится и цвете и зеленее, а в вечере вяне и сохне. Пане, Ты наш притулок, с поколения в поколение. Научи нас так лечить дни наши, как мы здобыли мудрость сердца. Вернися, Пане, кольки же яще, пошкодуй слугов своих. Пане, Ты наш притулок, с поколения в поколение. Наполни раницу нас своей милосердностью, и мы будем тешиться и веселиться во все дни наши. Нехай прихильность Пана Бога нашего буде над нами, и працу наших рук умацуй справу рук наших. Пане, Ты наш притулок, с поколения в поколение. Читание с послания апостола Павла до Колоссяну. Браты, коли же вы воскресли с Христом, шукайте того, кто в вышинях, где Христос сидит праворуч Бога. Про тое, что в вышинях думайте, а не про земное, бо вы померли, и життё ваше сховано с Христусом у Богу. Коли ж з'явиться Христос, життё ваше, тады и вы з'явитеся разом с Им у хвале. Тому зробіце мертвыми тое, что земное у теле вашем, распусту, нечистость, моцное захопление, дрэнное помкнение и хтивость, якая з'является идолопоклонством. За гэтых рэчаў гнев Божий сыходит на сынов непослухмяности, сярод яких и вы калісьці ходили, коли жили сярод их. Цяпер же и вы адкіньце гэта ўсё: гнев, обурение, злость, блюзнерство, злословие з вуснаў ваших. Не хлусіце один одному, бо вы зняли з сябе старого человека разом з ягонымі учынкамі і апрануліся ў новага, які абнаўляецца для пазнання паводле вобраза таго, хто стварыў яго. І тут ужо няма ні Эліна, ні Юдэя, ні абразання, ні адсутнасці абразання, ні варвара, ні скіфа, ні раба, ні свабоднага, але ўсё і ва ўсім Христус. Гэта Слово Божие. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
Счастливые убогие духом, бо их есть владарство небесное. Аллилуйя! Пан з вами. Читание Святого Евангелия паводле Луки. У той час нехта з натоўпу сказаў Езусу: «Настаўнік, скажы брату майму, каб ён падзяліўся са мною спадчынай». Але Езус адказаў яму: «Чалавеча, хто паставіў мяне судзіць або раздзяляць вас?» Пры гэтым сказаў ім: «Глядзіце, сцеражыцеся ўсялякай прагнасці, бо нават калі хтосьці мае дастатак, жыццё яго не залежыць ад ягонай маёмасці». І расказаў ім прыпавесць. У аднаго багатага чалавека добра урадзіла поле, і ён разважаў сам-насам: «Што мне рабіць? Няма куды мне сабраць ураджай мой». І сказаў: «Вось што зраблю. Паламаю засекі мае і збудую большыя, і збяру туды ўсё збожжа маё і ўсё дабро маё. І скажу душы маёй: душа, шмат дабра ў цябе ляжыць на многія гады. Адпачывай, еш, пі і весяліся». Але Бог сказаў яму: «Неразумны, гэтай жа ноччу забяруць душу тваю ў цябе. Каму ж дастанецца тое, што ты нарыхтаваў?» Так бывае з тым, хто збірае скарбы сабе, а не перад Богам багацее. Гэта слова Пана. Так бывае, дарагія браты і сёстры, што так, калі часамі чытаеш, абвяшчаеш Слова Божае і так адчуваеш, што трэба так сур'ёзна патлумачыць. А сёння так прачытаў і адчуваеш, што там замнога тлумачыць не трэба. Слова так зашло, зразумела в асноўным, што Езус хацеў перадаць. Я думаю, што сённяшняе слово, оно вельмі актуальнае. Нават таму, што ўжо жнівень, мы з вами сустракаемся, першая нядзеля жніўня. Так, жніво, ураджай сабіраюць людзі, ўжо хтосьці ўжо прыкладна ведае, колькі ў яго будзе ў пограбе там усяго стаяць, так, колькі хтосьці глядзіць на бульбоўнік, пацірае далоні свае, так, што гэта будзе, можа ўжо ўрэшце зажывём. Вось, і сёння слова таксама такое, да, вельмі прыгожае і актуальнае. Напэўна, таксама вельмі актуальнае, так падумаў, для беларусаў, таму што пра каго, пра нас можна сказаць, што беларусы гэта людзі такія зарадныя. Нават чым цяжэйшая сітуацыя, тым больш зарадныя. Да? Чым гісторыя цяжэй, тым больш закатак у людзей у паграбах. Да? Умеюць беларусы так працаваць, каб ўсё ж такі пражыць, выжыць і нават яшчэ неплохо жыць. Нават учора з кімсьці размаўляў, так, калі пра такі беларускі аўтапарк паглядзець. Да? Я там не сильна разбіраюся ў гэтым, канешне, але раней заўважаў больш такіх еўрапейскіх машын, там, французы, там, Peugeot, Renault, Volkswagen. Вот. А цяпер глядзіш, адны амерыканцы. Людзі навучыліся нават і ў часах санкцый жыць, і нават неплохо жыць. Вот. Гэта слова вельмі моцна пра нас. Цікава, што калі мы слухаем Божае Слово, то яно можа дзейнічаць на нас па-рознаму. Бог у розным стылі для нас прамаўляе. Часамі нешта такое таямнічае прыадкрывае, часамі да нечага запрашае. Вот сёння я заўважыў, напрыклад, што Слова Божае, яно перасцерагае, а потым прапануе. Да, вот як добры такі тата, альбо як добры педагог, настаўнік. Христос сёння, ён як бы перасцерагае, а не толькі не заканчвае на гэтым, што вот так не рабі, і ўсё, я пашоў. Як часта мы бывае, калі выхоўваем кагосьці, вот так вот не трэба, вот это вот дрэнна. Але ты што запрапануеш, а як тады інакш? А вот сёння Христос, ён перасцерагае і прапануе. А чаго ён перасцерагае нас? Скажа, сцеражыцеся усялякай прагнасці альбо хцівасці. Што такое прагнасць? Што такое хцівасць? Мы з катэхізіса ведаем, што гэта
адзін з галоўных грахоў. Чаму галоўных? Таму што ён вельмі моцна абцяжарвае душу чалавека, і ад яго пазбавіцца вельмі складана, а ён разбурае адносіны чалавека з іншымі і з Богам. Таму ён адзін з галоўных, што ён сур'ёзна разбурае адносіны. Я думаю, што вы чулі такую фразу, што калі хочаш пазнаць чалавека, пачні дзяліць з ім спадчыну. Вось, напэўна, хтосьці мае такі досвед, што так от, здаецца, быў добры брат, добрая сястра, як толькі спадчыну прыйшло дзяліць, так многа новага пра чалавека можна даведацца, сапраўды. Як бы гэта вельмі сумна, на жаль. Гэта пра хцівасць якраз. Хцівасць – гэта жаданне мець больш, чым мне патрэбна. Так самае простае такое, самае простае апределенне, вызначэнне гэтага тэрміну. Мець больш, чым мне патрэбна. Не ведаю, як даўно хтосьці з нас думаў, а колькі мне па сутнасці патрэбна для жыцця. Я думаю, што тыя, хто ў пілігрымку ў гэтым годзе ці раней хадзіў, то мелі такі досвед, што ў пэўным моманце адкрываеш, як мала чалавеку патрэбна для шчасця. Вельмі мала, амаль нічога. Я памятаю першы раз, калі ішоў з ракаўскай пілігрымкай у Вуцлавы, там неспадзявана для нас усіх, там нас, можа для іншых было спадзявана, я першы раз шоў, я не ведаў. За вуглом так ідзём праз вёску, і тут сталы накрытыя, там бабуля з кампотам, так усім разлёг. Неверагодна. Это было, я не ведаю, нічого смачнага больш ніколі в жыцці не піў, от тады. А просто кампот, там щось накалбацілі, але вельмі смачна. Таму што ось я не меў такога чакання, я не патрабаваў надта шмат. Мне просто было горача, і тут прыйшоў гэты кампот. Вось. Сёння Христос кажа: сцеражыцеся хцівасці. Чаму? Таму што яна пранікае ў сэрца чалавека незаўважальна і аддзяляе нас адзін ад аднаго. Яна замыкае чалавека на самім сабе. І так па факту у адзіноце. Сёння вельмі прыгожае першае чытанне. Я заўсёды, калі чую Экклезіаста, сэрца радуецца. Вельмі люблю гэтую кнігу. Вельмі раю пачытаць у старым запавеце. Вось, разважанне чалавека, размова чалавека са сваёй душою. Некаторыя кажуць, што размова чалавека ў крызісе сярэдняга возраста. Вот. І ён кажа: марнасць, марнасць, а ўсё марнасць. Даслоўна, там яшчэ прыгажэй напісана. Гэтае слова «хэвель», перакладаюць на беларускую як марнасць, на рускі суета, суета-сует, то даслоўна там пар. Ён кажа: пар, пароў, усё пар. Вот калі гатуем суп, то ідзе пар. Да, і вот мы яго бачым. Парок ідзе, значыць, гарачы, нейкія вывады робім. Вот узяць пар можна? Не можна. Бярэш, цяпло чуеш, яго няма ўжо. І вот ён у такой горычы кажа, глядзіць на сваё жыццё, на тое, што любіць, на тое, што зрабіў, а многа чаго зрабіў. Ён кажа, што ён быў каралём, ён засадзіў там вінаграднікаў, меў многа сяброў, дзе ён толькі не ўдзельнічаў, меў многа жанчын, ўсяго, і заўважае, што ўсё гэта пар. Што вот хочаш гэта захаваць сабе, а яно знікае. І гэта такое непростае слово. Браты і сёстры, ўсё тое, чым вы сёння жывяце, я думаю, што вот у 99% тое, чым яно ўсё знікне. Яго не будзе, яно пройдзе. І гэта не толькі матэрыяльныя рэчы. Я так заўважаю, што часамі бывае і з адносінамі. Да, бывае, што людзі раз'язджаюцца, і даецца чалавек на ўсё жыццё, такі сябар, а потым вось неяк паціхоньку і гэта ўгасае. А столькі перажыванняў было, столькі ўсяго, як бы і нават такое бывае. Нават і на гэта пакладаць надзею не прыходзіцца. Просто бачым, Христос нам гэта аб'яўляе, што не, і гэта знікне. Вось, і Езус кажа, Езус нас перасцерагае не таму, што Ён хоча нам нешта забараніць, а просто не хоча, каб нашае сэрца было разбітае, каб мы не былі расчараваныя жыццём, каб мы не былі сонныя. Вот ведаеце, жывуць людзі, так, ой, трэба мне яшчэ гэта, і гэта мне яшчэ трэба, і гэта, дзе ж тут усё паспець. І такая санлівасць можа расцягнуцца на дзесяцігоддзі, а потым чалавек, ён разумее, што ўсё жыццё сваё праспаў, што не жыў. Вот ад гэтага Бог нас перасцерагае. Окей, вот это перасцярога. Што Бог нам прапануе сёння? Ён прапануе нам стаць багатымі. Ён кажа, вот так бывае з тымі, хто скарбы збірае сабе, это перасцярога, а не перад Богам багацее. Гэта значыць, што Ён хоча, каб мы перад Богам багацелі. І вот тут, вот я вчора так сядзеў, думаў, вот што значыць перад Богам багацець? Гэта як?
Гэта як перад Богом багацець. Той скажа, молиться трэба много, добрыя ўчынкі рабіць. Это все правда. Я так вот сегодня так сидел теперь, вот мне пришла думка, вот, а кто самый богатый перед Богом? Самый богатый человек. Вот такие, як он выглядает? И мне вельми хутко пришел отказ. Давайте я вам покажу. Самого богатого перед Богом. Вот так он выглядает. Много багаццяў, яго там нічога нема. Ну вот повязочку, звычайно, так малюють на крыжы. По факту, правдападобна, і яе не было. Нічога няма. Нават не полностью тело ёсць, тому что калі Езуса бичавалі, то много кавалкаў мяса таксама вырвалі. Да? Вот, самый богатый перед Богом. Самый богатый. И Бог его лічыць самым богатым, королем усяго сусвету. Чаму? Потому что у Бога богатеть – это значит тратить. Это значит отдавать. Бог зусім іншую ментальнасць мае, чым мы ўсе. Гэта не просто прыняць, браты і сёстры, але багацець – гэта траціць. І вось што сёння Бог нам прапануе. Навучыся траціць, навучыся аддаваць. Навучыся аддаваць свой час, навучыся працаваць, каб менавіта даваць. Паглядзіце, што мы усе, Бог учыніў гэты свет, што мы ўсе залежныя ад узаемнай працы. Усе мы больш-менш, хтосьці больш, хтосьці менш апранутыя. Все мы апранутыя, усе мы абутыя. Да? Мы ехалі сюды ці ішлі па дарогах, нехта іх рабіў лепш ці горш. Вот. Усе мы залежым адзін ад другога. І вот хтосьці можа ісці на працу, напрыклад, не ведаю, дарогу рабіць, да? І там брук класці. І думаць, блин, снова эта праца, чарговы дзень іду. Калі это ўсё закончыцца, гэта, калі мне ў отпуск ужо. А хтосьці ідзе, як той мужчына, якога я калісьці сустрэў у Польшчы, які вот клаў костку, так акуратненько, все. І просто это было ўжо пасля рабочага дня. Ён застаўся, бо ён пабачыў, што нешта там не дарабілі, лепш зрабіць правільна. Вот на заўтра можа быць горш, можа дождж пойдзе, нешта ён так. Я кажу, так усе ж вашы там пашлі. Ён кажа, гэта я раблю дарогу, тут мои дети будут ходить, мои внуки, мой народ. Я не могу так вот взять и пойти. Все, отработал свою и пошел. Глядите, як человек, переживая працу, ён дае. Ён не просто тут бярэ, потому что надо пойти, потому что каб атрымаць зарплату. Ён жыве, ён ведае, што ён робіць, ён мае сэнс. Это зусім наш, калі я хожу на працу и ведаю, что я раблю добро для кагосьці. Хай гэта, можа, моя праца, можа, нязначная, можа, я не знаю, упаковываю там молоко, не ведаю, больше что-то. Здаецца, ну, тоже можно по-рознаму молоко упаковать. Можно упаковать, что растячэцца в магазине, и хтосьці будзе мець дрэнны дзень. А можно добра упаковать. Усё можно рабіць менавіта ў такім духу Езуса Христа, трацячы, аддаючы сэрца. І гэта сапраўднае багацце. Да што там далёка хадзіць, браты і сёстры? Гэта хацеў у аб'явах сказаць, але скажу тут. Парафія наша. Да? Мы маем гэты касцёл, маем тэрыторыю, якую ўсе любяць, мне здаецца. Да? Але колькі з нас вот, дае штосьці, укладвае сэрца, нейкую працу ў гэта. Я так хацеў аб'явіць пра тое, што цяпер лета і перарастае нашыя братэрскія магчымасці, вот, справа добраўпарадкавання. Глядзіце, трава расце ўвесь час, дзякуй Богу, што расце, конечно. Прабіваецца праз вот гэты вот брук у дорожках, пэўна, можа, некаторыя заўважалі, да. Бывае, што смецце залятае вот і нават звонку, і каля забораў ляжыць, сарнякі ў клумбах, так, і гэтага многа ўсяго. І хтосьці гэты касцёл будаваў. То сёння мы жывём з чыёсьці працы, а што я магу даць? Вось, ці я маю хоць нейкі свой квадратны метр, пра які я хоць іду з касцёла ці вяртаюся, вот, пра які я думаю, што вот это мой квадратны метр, ну хаця бы ён будзе задбаны. Хаця хоць маленькая частачка мяне ёсць тут. Да? Якби, вот, чуў, мне вельмі падабаліся гісторыі ў некаторых парафіях, і праваслаўных чуў, і каталіцкіх, што людзі, ну, не толькі пра гаспадарчыя справы дбалі, да? Пра тое самі бачылі, што можна зрабіць. Да? Адчувалі, што гэта іх дом. Але яшчэ, напрыклад, казалі, пробашчу там кажуць, што слухайце, я сантехнік, у мяне ёсць вольныя дні. Калі хтосьці з парафіянаў вот захоча, штосьці зламаецца, ці штосьці шукаць, чакаць там, ЖКХ, не знаю, вот мой нумар, я прыду, я зраблю штось, помогу. Да? Хтосьці казаў, я настаўнік уже на пенсіі, там всё жыццё преподаваў хімію. Цяпер на пенсіі, ведаю, што дзеці там паступаюць там у мед, ці кудысьці рэпетытараў наймаюць, а я магу гадзінку ў тыдзень
провести, да, для моих парафиянов, для моих вот людей. Да. Круто. Знаете, как хотя бы 10-20 человек из нас вот так подобно думали. Какое пригожее життя было. Да? Что я могу дать у своим житті? Чим я могу послужить? Чим я могу поділитися? Бо християнство, оно на тим полягає, що я маю ровно стільки, скільки я дав, а не скільки я маю при собі. От у гэтым кантэксце можам разумець і прыпаведь пра зарытыя таланты. Да? От Бог дае талант і хоча, каб ты пускаў іх у абарот. І тады будзеш мець яшчэ больш. А калі ты зарываеш, ну, каб у мяне было, каб ніхто не забраў, то толькі гэта будзеш мець, астанешся адзін. Вось што нам прапануе Христос. І вось такую ментальнасць. Браты і сёстры, і сябе, і вас запрашаю так прачнуцца, каб пачаць жыць. Жыць цікава. Сапраўды, жыццё яно багатае, яно поўнае магчымасцю. Я цяпер успамінаю одну бабушку, яна пару год назад прыйшла до нас, ей было 93-94. Яна ўжо не магла часта ў касцёл хадзіць, але яна казала: слухайце, брат, я вот зразумела, што ніколі не была ні ў споведзі, ні ў камуніі. Хачу падрыхтавацца. Ну і так от мы рыхтаваліся. Я пытаўся, чым вы цяпер займаецеся. Яна кажа: я люблю катацца ў аўтобусах. Кажу: навошта? Кажа: я просто вельмі люблю вязаць. Я вяжу вельмі шмат шкарпэтак. Я просто еду ў аўтобусе, я так пагляджу на людзей, кагосьці пабачу, вот яму дам, да, і раздаю шкарпэткі. Просто, хай выдаць вам, да, так вот. Кажа: мне такі кайф увогуле дастаўляе гэта. Я такая шчаслівая, што магу гэта рабіць, што я вот, у мяне яшчэ сілы ёсць, што я магу вязаць. Кажу: такое нічога не бярэся, нічога, просто вот дару шкарпэткі людзям. Бачце, для шчасця многа не трэба. І сёння мы святкуем Воскресення Пана. І хочется сказаць ад усяго сэрца: устань, который спіш, і падніміся з мёртвых, а заяснее табе Христос. Сустрэць Христа не так цяжка, але вось для гэтага трэба прачнуцца, паўстаць з мёртвых. Прачынацца самі не хочацца, але трэба рызыкнуць. Калі ўжо станеш на гэты шлях, калі ўжо прачнешся, ўжо не захочаш класціся, будзеш адчуваць, што ты жывеш. І сабе, і вам гэтага жадаю. Амін. Вызнаем нашу веру. Веру ў адзінага Бога,